У 7 стагоддзі жыў багаты герцаг Губерт, які вёў разгульны лад жыцця. Але больш за ўсё Губерта захапляла паляванне. Аднойчы з ім здарылася гісторыя, якая ў корані перамяніла яго жыццё. Залаты крыж на галаве аленя Губерт палічыў божым знакам. Ён раздаў сваё багацце бедным, а сам стаў святаром, а пазней быў нават залічаны да ліку святых. Жыхары Гродна шанавалі аленя залатым крыжом як сімвал духоўнага перараджэння. Менавіта таму ў сярэдзіне 16 стагоддзя ён стаў афіцыйным гарадскім гербам.